А вось ты сказаў пра вось дзіцячыя пакупкі, і я ўзгадала, ведаеш што? Я ўзгадала, што там, дзе вось каля універмага, который зараз ЦУМ, А, вось ну уже універмаг Нёманда, і там быў у падвальчыку такі кактэйль-бар. Ты памятаеш? Вот ты с просто молочными коктейлями. да, да, таксама. І вот ты сказаў, што вот ты малы, і я ўзгадала, як мы з дачкой Мгм. хадзілі, і яна такая малюткая, што яна пад сталом. Яна пад сталом, і вось гэты дах проста над ёй, і гэта шклянка ўнізе. І я такая, ну вот это адчуванне, што я такая вялікая, яна такая маленькая, гэтыя сталы высачэзныя. Вось гэта адчуванне ў мяне ад гродзенскага таго малочнага бара, ад тых кактэйляў засталося. Вось такія ў нас успаміны самыя першыя Ну, слухай, яскравыя. і, дарэчы, я памятаю, як у гэтым самым баре зрабілі піцэрыю. Вось. А што там за піцэрыя Ой, зараз? рэтра-піца. А, это насупраць універмага. Універмага, Насупраць. да, да. Слухайце, я памятаю, як мяне маці туды вадзіла на кактэйлі молочныя. Да, Вельмі да, вельмі іх да, любіў. да, да. Даволі добра памятаю. Так. Я вот узгадваў, дзе ты я памятаю, што дзесьці на Сэцка, а дзе канкрэтна, я так Да. мне было І яшчэ складана былі згадаць. кактэйлі для лічны тэатр і праз дарогу. Там такая стекляшка была, вось крама. Не, вот там я не памятаю дакладна. Да. Я Ну, быў ладно. занадта Ага. малы, Да, напэўна. да, да. Будзем Мгм. асвяжаць мае ўспаміны, я О, буду добра. нагадваць вам Да, вашы да. ўспаміны. Так вот, калі адкрылі рэтра-піцу, у першы дзень вось тым, хто браў на пэўную суму піцу, давалі бутэльку шампанскага. О. І мы з каліжанкамі там Маглі себе дазволіць, да? мы спецыяльна пашлі вот у першы дзень, каб атрымаць піцу і шампанскае. А гэта можа быць якая самая першая піцэрыя была ў Гародні, не? Напэўна. Калі не самая першая, то адна з Адна з першых, прычым оно ж разрасталось потым, там уладальнік, Да. суседнія бізнес, якія таксама памяшканні И выкупаў. мы вот прямо там вот эти все какие-то, все это так круто. Там эти какие-то вот эти, как их называют, что делают пиццу. И вообще, пиццайола. Да, пиццайола, все вот это крутится. Там зал для курящих, зал для некурящих, это все такое. Зараз уявіць сабе ў гарадзенскіх рэстарацыях залі Мгм. для Каб тых, нехто хто паліць. паліў, так, ну да, да.